Шахматысты ў адкрытым космасе разыгрываюць сваю партыю. Дзяцел расправіў крылы і з цікаўнасцю глядзіць уверх. Нечыя ногі на ролікавых каньках па інерцыі коцяцца на нас. Падобна да нейкага сюррэалістычнага ці фантастычнага фільма, амаль што так. З гэтых візуальных элементаў складваецца калаж беларускай паэткі, перакладчыцы і мастачкі Юліі Цімафеевай. Абмяркуем разам з ёй, як і навошта гэтыя элементы апынуліся разам. Як наогул звязаныя досвед эміграцыі, калаж і паэзія. Паразмаўляем пра помсту паперы і паперам, пра пошукі раўнавагі, пра творчасць дзякуючы і насуперак выпрабаванням і пра футбалістаў як крыніцу натхнення. Паляцелі! Сёння паразмаўляем пра фатаграфію і паэзію як форму жыцця разам з паэткай, перакладчыцай, рэдактаркай часопіса «Прыйдзе свет» і мастачкай Юліяй Цімафеевай. Добры дзень, Юлія. Прывітанне. Ну, з рэдактаркай я ўжо не зусім, часопіс «Прыйдзе свет» уже не выходзіць у свет, скажем так, існуе больш як архіў. Часопіс «Прыйдзе свет» узнік у 2009 годзе, і фактычна мы так спынілі абнаўленне ў 2020 годзе. А ці трэба, можа, дадаць нешта да такога прадстаўлення? Можа, вы хочаце нешта яшчэ, нейкую вашу такую ролю? Не, в прынцыпе, мне все задавальняе. Можа быць, мастачка гэта занадта гучна для мяне сказана. Я пакуль людзі пішуць, што я мастачка, але я не ведаю, ці гэта частка маёй ідэнтычнасці. Чамусьці я чакала, што вы вось так скажаце, таму што вы мне падаліся вельмі такой сціплай асобай, але ўсё ж такі у вас, глядзіце, гэта кніжка, пра якую мы будзем сёння размаўляць, гэта нават не першая ваша кніжка, дзе вы спалучаеце і візуальнае мастацтва, і паэзію. Таму ўсё ж такі, мне здаецца, мы можам. Добра, дамовіліся. І якраз таки хацела сказаць нашым слухачам, што ў 2025 годзе у вас выйшла кніжка «Рэжу гісторыю сабой. Вершы і калажы». Гэта кніжка на 2 мовах, беларускай і нямецкай. Раскажыце, калі ласка, які быў генезіс гэтай кніжкі, як яна ўзнікла? Так, направду, кніга выйшла ў верасні 2025 года ў берлінскім выдавецтве «Эдыцён Фрёліх». Двухмоўная кніга па-беларуску і па-нямецку адразу, і нямецкую версію перастварыла Ціна Вюншман, моя перакладчыца. А кніга паўстала так, я так пра яе расказваю. Летом 2024 года мы з маім мужам Альгердам Бахарэвічам, пісьменнікам, жылі ў Гамбургу, і гэта было адно з самых халодных летаў. За апошнія часы ў Гамбургу ішлі дажджы. Мы не маглі пакідаць Гамбург, як часам бывае з многімі беларусамі. І таму мы мусілі праводзіць гэты час у дажджлівым, мокрым і не надта цёплым горадзе. Калі, напрыклад, у Берліне было плюс 32, то у Гамбургу максімум за ўсё лета гэта 10-24, добра, 2 дні было 30 градусаў, але асноўным гэта было 21-24, мне вельмі не хапала, то бок я сумавала, і каб неяк пераадолець гэты стан, выйсці з яго, я вырашыла рабіць калажы. Спачатку гэта былі бясплатныя часопісы супермаркетаў, напрыклад, там Рэве ці Росман, нямецкіх, натуральна, супермаркетаў. Пасля я пачала шукаць нейкія кнігі на вуліцах, таму што ў Нямецчыне вельмі часта ёсць такія скрынкі, дзе людзі дораць кнігі, або таксама ёсць нейкія шафы, дзе стаяць нейкія кнігі, старыя і не толькі. Я часта хадзіла ў гамбургскую дзяржаўную бібліятэку, і там на першым паверсе ёсць такі кніжны секонд, дзе любая кніжка 1 еўра, кнігі вельмі класныя па мастацтве. І так я пачала рабіць гэтыя калажы, пасля вывешвала іх у Facebook, і гэтыя калажы заўважыла мая выдаўніца, як мяне вучаць цяпер казаць фемінітыва слова выдавец, выдаўніца Рикелендис Вестфаль, з якой мы ўжо зрабілі, вы згадвалі кнігу, з якой мы зрабілі ў 2022 годзе, по-моему, кнігу «Мінск ді штат ді феміс», Мінск, горад, якога мне не стае. Гэта фотокніга, таксама з маімі вершамі пра Мінск, двухмоўная кніга. Вось я сказала, што давай мы выдадзім табе кнігу з калажамі, але адна ўмова, там мусяць быць тэксты. І такім чынам паўстала гэтая кніга, дзе тэксты, гэта хутчэй ілюстрацыі.
да калажаў, а не наадварот. То бок калажы ў гэтай кнізе асноўныя, а вершы, напэўна, маглі б быць іншымі. То бок яны, напэўна, маглі ўзнікнуць нейкія іншыя тэксты. Вось, так і напустала. І, дарэчы, у адным інтэрв'ю вы казалі, што ў дзяцінстве марылі стаць мастачкай, але сталі паэткай. І атрымліваецца, што вось у гэтай кнігі, як вы кнізе пра Менск, вы злучылі гэтыя дзве такія ролі, два захаплення, напэўна, так? Ну так, у нейкай ступені можна так сказаць. Я, праўда, хацела стаць мастачкай у дзяцінстве, але я нарадзілася і жыла ў вёсцы, дзе не было ніякіх ні мастацкіх, ні музычных школ, нічога такога для дзіцячага развіцця не было, і таму, напэўна, літаратура як мастацтва найбольш даступная, напэўна, таму што мы ўсе вывучаем літаратуру ў школе, стала такім захапленнем, як вы кажаце. А што, на ваш погляд, агульнага ў фатаграфіі і літаратуры? Напэўна, я скажу, што для мяне агульнае ёсць у фатаграфіі і паэзіі, не проста літаратуры. Таму што у вершы для мяне важныя межы, для мяне важнае нейкае таксама абмежаванне. І тое самае ёсць у фатаграфіі. То бок у фатаграфіі мы бачым, гэта вельмі-вельмі важна. То бок, можа быць, у адрозненні нават ад калажа, дзе яго можна неяк іначай прадстаць, можна выразаць нейкі кавалак. То бок фатаграфія ўсё ж, безумоўна, там ёсць кадрыраванне, але з гэтай межы для мяне найбольш адчувальная, я б так сказала. Ну і гэта нейкае злоўленае, застылае, не застылае, але вось злоўленае выказванне. Таксама, напэўна, у гэтым. І паэзія для вас таксама гэта такое злоўленае выказванне атрымліваецца? Ну, вось так, і якое мае межы. То бок для мяне вельмі важна адчуваць межы. У гэтым плане раман, я не пішу раманаў, можа быць, таму што я не зусім адчуваю іхнія межы. Для мяне гэта такая плынь. А верш гэта штосьці, чые межы я магу злавіць, спасцігнуць і, напэўна, таксама перадаць. То бок сама магу стварыць штосьці такое абмежаванае. Хаця ў вас ёсць кніжка прозы. Але гэта не раман, гэта, хутчэй, гэта дзённік. Так, і у дзённіка таксама такая задума, што гэта тое, што цячэ, тое, што гэта вот гэта флоу, да? Таму што кожны дзень змяняе, адзін дзень змяняе новы дзень, і гэта такое, гэта рух, і ён бясконцы. А ў рамане все-таки ты мусіш паставіць гэтую мяжу, і, можа быць, я гэтага не зусім. Не ведаю, я не спрабавала ніколі пісаць раман. Але гэта так, гэта хутчэй дзённік все-таки, так, проза мастацкая. Цікава, вы кажаце пра агульную рысу, як такія межы, абмежаванасць. Атрымліваецца, што з межаў можа ўзнікнуць таксама натхненне і такая плынь творчасці, і што межы не абмяжоўваюць, атрымліваецца. Ну, я думаю, што так. Адчуванне гэтых межаў, гэта вельмі важнае адчуванне для мастакоў, мастачак, я думаю, таксама у розных мастацтвах, таму што свет бязмежны па сутнасці. І для таго, каб яго спасцігнуць, мы мусім яго абмяжоўваць. І у нейкай ступені мастацтва гэта ёсць такое абмежаванне, такія пошукі межаў для таго, каб штосьці спасцігнуць. Таму што штосьці неабмежаванае мы спасцігнуць не можам. І, можа быць, таму ідэя Бога таксама для нас, для людзей, даволі такая складаная для разумення і для таго, каб неяк гэта злавіць, для таго, каб неяк гэта асэнсаваць, мы таксама абмяжоўваем і Бога. І робім такім антрапамарфічным, так, у нейкім так. сэнсе. Вельмі цікава, калі вы кажаце пра гэта, мне чамусьці праводзіцца такая асацыяцыя з такімі дакладнымі навукамі, кшталту матэматыкі, вось тое, што мы спасцігаем сусвет, і астраномія, да, мы спасцігаем сусвет, і таксама у нейкіх межах. І я не так давно слухала інтэрв'ю французскага паэта і матэматыка, якога звалі Жак Рубо, на жаль, яго ўжо няма. І вось вельмі цікава, ён за ўсё жыццё, ён быў дзейсным паэтам і дзейсным матэматыкам, і ён спрабаваў розныя паэтычныя формы і пераклады, дарэчы, вось ёсць такія падабенства з вамі. І вось ён казаў таксама пра гэта ў інтэрв'ю, што вось гэта часам вельмі, здавалася б, абмежавальныя такія формы, дзе трэба там вельмі дакладная колькасць радкоў, вельмі дакладная колькасць сілабаў і так далей, што там ёсць вельмі шмат прасторы таксама і для творчасці гэтых пошукаў моўных, і гэта вельмі цікавая думка, што, напэўна, пра гэты крэатыўны працэс, што крэатыўны працэс гэта, напэўна,
ці прынамсі можа не для ўсіх, калі можна просто вось бярэш белы аркуш і робіш усё што заўгодна, а калі вось нейкая структура, яна быццам дапамагае накіраваць, да, плынь гэтай крэатыўнасці і плынь думкі. Ну так, безумоўна, але таксама гэтае абмежаванне ёсць і ў нас. То бок мастакі, мастачкі таксама у шырокім сэнсе, скажем так, абмежаваныя нейкімі сваімі інструментамі, з новых інструментамі, з другога боку сваімі ўменнямі. Можа быць, таму я і займаюся калажам, тому што я ніколі не вучылася маляваць або ствараць штосьці візуальна, а вось калаж гэта тое, што мне дапамагае ўсё-такі неяк ускочыць хоць адным пальцам ці адной рукою ў гэтую сферу, скажем так. То бок я таксама, безумоўна, адчуваю свае межы, як кажуць мастачкі. Так. Але гэта, з аднаго боку, так, гэта можа быць сумна, гэта можа быць, я не ўсё магу, але мы не можам ўсё роўна ўсяго зрабіць. Таму ў гэтым таксама ёсць штосьці вельмі цікавае ў тым, каб адчуваць свае межы. І разумець іх, адчуваць, і з гэтага штосьці таксама ствараць. А ці працягваеце вы рабіць калажы пасля таго, як стварылі гэтую кнігу? Калі кніга выйшла, то, напэўна, яна выйшла ў верасні 25-го года, і пасля восенню, зімой я перастала, праўда, гэта рабіць, але цяпер я зноў працягваю. Так, я зноў лаўлю кнігі ўжо ў Берліне, я цяпер жыву ў Берліне, і шукаю кнігі на барахолках, у секондах, в бібліятэках, дзе іх прадаюць за маленькія грошы. І так раблю, да. Зараз сяджу і думаю, як я хачу хутчэй сёння выходна зрабіць новы калаж. А што падштурхоўвае вас? З'яўляецца нейкая думка, і вы шукаеце пад яе нейкія выявы, альбо вы глядзіце на выявы, і яны неяк у вас складваюцца як такія пазлы ці калейдаскоп? Як у вас адбываецца гэты калажны творчы працэс? Ну, па-першае, хочацца зрабіць калаж. Гэта самае галоўнае. А астатняе ўжо... Так, я пачала шукаць, у мяне вельмі шмат матэрыялаў. Альгерт, мой муж, часам злуецца на мяне за тое, што пасля гэтыя некалькі, я не ведаю, колькі кілаграмаў гэтай макулатуры ў мяне ёсць, прыходзіцца яму цягаць, прыходзіцца яму перавозіць з адной кватэры на іншую. Вось, гэтыя чамаданы з кнігамі. Але так, як бы, з гэтых кніг, вось, з гэтых шматлікіх кніг, часопісаў розных, папер, я іх разглядваю, шукаю так, што я хачу. Шукаю нейкі элемент. Часам я просто выразаю штосьці на будучыню. У мяне ёсць нейкія такія, можа быць, калекцыі ручак, ножак, галоваў, напрыклад, там, нейкіх іншых частак дамоў, дзвярэй. Так, і пасля я просто складваю. Але я не ведаю, як гэта робяць, прабачце, сапраўдныя мастакі. Я не ведаю. Для мяне гэта хутчэй гульня. Я гуляю. І таму часам мне за гэта сорамна, што я займаюся такой фігнёй, дарослая жанчына, і я гэта раблю. Чаму я гэта раблю, я не ведаю. Добра, што ў мяне ёсць кніжка, як апраўданне, што вось я рабіў кніжку, можа быць, яшчэ адна кніжка выйдзе. Я не ведаю. Была ў мяне таксама выстава ў Любліне. Напрыклад, была выстава з калажамі падчас фестываля «Блізкі ўсход», які ладзяць беларусы і палякі. Гэта тэатральны фестываль, адбываецца штогод у снежні. Вось, і у снежні мінулага года якраз была невялікая такая выстава, дзе я прадставіла свае калажы. Магчыма, сёлета таксама будзе яшчэ адна выстава. Не буду раскрываць, калі яна адбудзецца, то супер. Прыкладна ў кастрычніку гэтага года. Няхай ўсё атрымаецца. Так, ну, пакуль не ведаю, яшчэ няма 100% у мяне ўпэўненасці, але запрашэнне ёсць. Бачыце, вы сумнеецеся, ці можна вас назваць мастачкай, але ж у вас нават выставы, ну, то бок... Цікава, што... Я не ведаю, ну, у мяне былі фотавыставы, але цяпер бы я себе, напрыклад, фотографкай не назвала, хаця ў мяне былі, так, нейкія выставы. Таму мастачка можа быць у больш такім шырокім сэнсе, бо гэта ахоплівае і фатаграфію, і калажы, і наогул нават літаратуру як мастацтва, іх супесь. Ну так, у шырокім сэнсе браць, то напэўна. Так, я дажылась. Тэрмін калаж паходзіць ад французскага «коле» – клеіць ці склеіць разам.
Гэта мастацкая тэхніка, дзе розныя матэрыялы, такія як папера, фатаграфіі, газетныя выразкі, плакаты, шматочкі тканіны ды іншыя, склейваюцца разам і ўтвараюць адзін твор. Звычайна гэта двухмерныя працы, а трохмерны аналаг такой тэхнікі называецца асамбляж. Калаж існаваў стагоддзямі. Японскія каліграфы выкарыстоўвалі гэтую тэхніку яшчэ ў 10 стагоддзі, але стаў шырока вядомым і папулярным у пачатку 20 стагоддзя дзякуючы мастакам-мадэрністам. Іх калажы – гэта пэўнае пераасэнсаванне мастацтва і яго сувязі з актуальнымі падзеямі сучаснасці. Яны пачалі сумяшчаць несумяшчальнае, ствараць новыя сэнсы і часам правакацыйныя працы. З калажу пасля вынаходжання фатаграфій узнікае фотамантаж. Кінарэжысёры, дызайнеры, архітэктары таксама натхняюцца гэтай тэхнікай у сваіх эксперыментальных працах. У літаратуры вядомы тэрмін калажнага раману, дзе тэксты з розных крыніц, складзеныя разам, ствараюць новыя наратывы. У прадмове да сваёй кнігі «Рэжу гісторыю сабой» Юлія Цімафеева ўзгадвае мастачку Ханну Хёг, вядомую сваімі фотакалажамі. Ханна Хёг нарадзілася ў 1889 годзе і пражыла да 1978. Яна была ледзь не адзінай жанчынай у асяроддзі мастакоў-дадаістаў. Рух дада крытыкаваў буржуазны лад жыцця, адмаўляў манархію, мілітарызм і кансерватызм ды прасоўваў ідэю антымастацтва з думкай пра тое, што мастацтва можа быць гуллівым і лёгкім, але пры гэтым закранаць важныя і актуальныя пытанні. Ханна Хёг была адной з першых стваральніц фотамантажоў, калажоў з выкарыстаннем фотаздымкаў. У яе творчасці яўная жаночая і нават феміністычная оптыка. У сваіх творах яна даследавала гендэрныя і сацыяльныя ролі, а таксама стэрэатыпы, ролю жанчын у грамадстве. Важнымі матэрыяламі для яе фотамантажоў былі выразкі з газет і часопісаў, што надавала яе творам актуальнасць і аўтэнтычнасць. Як жа наогул звязаныя калаж і паэзія? У пэўным сэнсе абодва гэтыя мастацтвы фрагментарныя. Яны працуюць з асобнымі вобразамі, метафорамі і асацыяцыямі, шукаючы нечаканыя спалучэнні. Абодва гэтыя мастацтвы гуляюць з рытмам і кампазіцыяй. Толькі ў паэзіі гэта радкі, сілабы, паўзы, а ў калажы формы, колеры і візуальныя элементы. І кожны такі элемент павінен апынуцца акурат на сваім месцы. І ў паэзіі, і ў калажы тут амаль матэматычны разлік. І калажы і вершы – гэта шматслойныя творы, якія можна інтэрпрэтаваць па-рознаму. Іх прачытанне становіцца вельмі асабістым досведам і вельмі розным для кожнага гледача ці слухача. У прадмове да гэтай кнігі вы параўноўваеце досвед эміграцыі з практыкай калажу. І ці ёсць у гэтай практыкі нейкі пэўны тэрапеўтычны, можна сказаць, эфект таксама? Так, нагул, калі я пачала рабіць гэтыя калажы у 2024 годзе, выразала, клеіла, я хацела зразумець, чаму я гэта раблю. Што ў гэтым для мяне такога, акрамя факту, што трэба перажыць гэтае халоднае лета. І я падумала, што так, напраўду, сам гэты досвед эміграцыі або нават экзылю, да, вось нейкай таго, што ты не можаш вярнуцца, у нейкай ступені ты знаходзішся за мяжой не па сваёй волі. І гэта падобна да таго, як я выразаю вось нейкіх людзей, з адной старонкі наклейваю на іншую, змяшчаю іх зусім іншы кантэкст, прымушаю іх знаходзіць некую вершы паразумення з нейкімі элементамі. Так я сама, мы з Альгердам вельмі шмат пераязджалі, спачатку гэта была Аўстрыя, пасля Нямецчына, пасля Швейцарыя, пасля зноў Нямецчына. Вось, мы вельмі шмат вандруем, выступаючы ў розных месцах, і то бок это таксама у пэўнай ступені я сябе пераношу цягнікамі, самалётамі, зусім іншыя кантэксты, і мушу там неяк выжываць, і з аднаго боку выжываць, але з другога боку неяк саму сябе тлумачыць. То бок гэта таксама спроба зразумець, хто я, што я, спроба разабрацца з сваёй ідэнтычнасцю. Вось. Але у прадмове, напраўду, на гэтым тэксце настояла мая выдаўніца. Яна папрасіла, каб была прадмова, і ў гэтай прадмове я тлумачу. І таксама адна з прычынаў гэта ў нейкай ступені помста паперам,
документам, якія мы пастаянна мусім мець, пашпарты, даведкі, нейкія прапіскі і гэтак далей. Вось. І таму ёсць у гэтым, з аднаго боку, з другога боку, гэта літаратура таксама вымусіла мяне аказацца тут, тое, што я пішу у нейкай ступені, таму што мінскі дзённік, такая, скажем, непростая кніжка, у якой я расказваю пра досвед удзелу ў пратэстах. Вось. І таму у нейкай ступені гэта таксама помста паперы і помста літаратуры. Можа быць, таксама сама форма працы з візуальным, гэта такая помста літаратуры. Можна інтэрпрэтаваць як хочаш, тут ужо. Помста альбо нейкі рэванш кшталту. Вось я таксама магу вамі ўпраўляць, а не толькі вы Можа мной. быць рэванш, можа быць таксама спроба атрымаць кантроль над... Так, у мастацтва гэта таксама ў нейкай ступені справа атрымаць кантроль над чымсьці, калі ты нічога не можаш кантраляваць. Прымушаць словы стаяць у тым парадку, якім ты хочаш, прымушаць візуальныя нейкія элементы танчыць пад тваю дудку і здзіўляць іншых людзей таксама. А вось у тым калажы, які мы абмярковаем Так, да. гэты, так? Так. Хацела спытацца у вас, што ў гэтай выяве пра час, у які яна была зроблена, што пра досвед эміграцыі, а што пра вас саму? Ну, калі я ствараю, нагу, калі я раблю калажы, я, безумоўна, не задумваюся пра нейкія ідэі. І верш быў напісаны, может быть, я прачытаю гэты верш. Калі так? ласка, хацела вас папрасіць. Вось, так. Выявы, я думаю, што нашы слухачы бачаць, так? Пабачыць, так, мы зробім вокладку з ёй. Так, а верш я прачытаю. Будь сабой. Лёгка казаць таму, хто не мусіць, штодня збірацца нанова з эмігранцкага канструктара. Навошта столькі дэталяў? Дзе інструкцыя? Вось, на гэтай выяве мы бачым дзятла, ногі дзяўчыны, даволі маладой, якая едзе на роліках. Мы бачым шахматную гульню, адзін з удзельнікаў якой Гары Каспараў, і таксама паперку, якая падобная да зорнага неба, або можа быць да космоса. Насамрэч гэта проста кавалак старога абтрапанага плаката, і чырвоны гэта таксама кавалак абтрапанага плаката. Вось. Я люблю гэту выяву, я люблю гэты калаж. Што тут пра час? Мне падаецца больш пра загадкі і пра вось гэты... Я тут напісала эмігранцкага канструктара, хаця тут ідзе такая гульня ў шахматы. Не ведаю, напэўна, мне складана вось так браць і расказваць, што тут да чаго. Просто ўсё склалася, ўсё легла, і гэтыя кавалкі афішаў, гэта кавалкі старых афішаў. Мы з Альгертам гулялі па Гамбургу, доўга ішоў дождж, некалькі дзён ішоў дождж, напэўна, дзён 9, і пасля гэтыя плакаты высахлі, і все віселі, ведаеце, як таксама в вялікіх гарадах любяць плакат на плакат на плакат, і пасля гэта там некалькі сантыметраў слой атрымліваецца. Вось такі, яно все так боўталася, я просто адарвала гэта, Альгерт схавала ў кішэню, Альгерт на мяне, што ты смецце цягнеш, там столькі мікробаў, потому што ты гэта цягнеш да хаты. Але мне падаецца, што вельмі тут все добра. Шчыра, я не ведаю, як пра гэта казаць. Я больш сказала вершам. Вось гэта для мяне. Але з аднаго боку у гэтым калажы ёсць нейкая свабода, ёсць нейкі палёт, з другога боку тут ёсць ногі, якія коцяцца, і не заўжды ты можаш кантраляваць гэтыя ролікі, асабліва калі стаіш на іх, напрыклад, упершыню. Калі ты упершыню кудысьці прыязджаеш, то гэта непроста, і заўжды жыццё падкідвае табе гэтыя загадкі, заўжды ты мусіш думаць, як і што тут у нейкім новым грамадстве, у нейкім новай краіне зроблена, быццам бы вырашаць складаную шахматную партыю. Ось так. Я не ведаю, што вы думаеце?
Але і свабода нейкая таксама ёсць, таму што, канечне ж, я пабачыла зорнае неба. У вас дакладна атрымалася так вось заблытаць чалавека, які глядзіць на гэты калаж, і адразу такая ўяўляецца быццам бы бясконцасць магчымасцей, але ў гэтай бясконцасці ёсць гэтая шахматная гульня, і там трэба пралічваць гэты кожны крок, думаць пра тое, што і як зрабіць. І гэта, мне падаецца, вельмі слушна для імігранцкага досведу, канешне ж, таму што у гэтай, здавалася б, ты можаш расправіць крылы і так шмат усяго, але ты вельмі абмежаваны пэўнай колькасцю там тых жа адміністратыўных рэчаў, напрыклад, да? Стратэгія жыцця атрымліваецца зусім іншай, таму што, я думаю, што пра это можна доўга таксама размаўляць, што жыццё ў эміграцыі вельмі адрозніваецца ад жыцця ў сваёй краіне, нават калі это была эміграцыя спланаваная, пажаданая і гэтак далей. Вось, і мне вельмі цікава, што ў гэтага дзятла, у нас тут два крыла, і адно з іх вось гэта чырвоны плакат, а другое, я вось нават не ведаю, гэта сапраўды ад дзятла, ці спачатку мне падалося, што гэта нейкае металічнае такое крыло, і атрымаецца такой быццам дзяцел Франкенштейн. І вось тое, пра што вы кажаце, збіраць, штодня збірацца нанова, да? І вось гэтых частак, і быццам бы ў мяне уяўляецца такі міні-фільм у галаве, да? Што вось гэты дзяцел такі прачынаецца, глядзіць там у сваю яўную шафу і бачыць, што вось тут у яго вісіць адно такое крыло, адно такое. І што вось яму трэба сёння рабіць, да чаго сёння падладкавацца, кім сёння быць. Таму што у эмігранцкай ідэнтычнасці як бы у нас дадаюцца яшчэ іншыя гэтыя ідэнтычнасці, так? І праз моўныя, дарэчы, таксама праз шматмоўную і шматкультурную асяроддзе, у якім мы апынаемся, так, і праз тое, што мы адчуваем сабе такія больш трошкі ўжатыя, да, што там трэба за нейкія там правы змагацца, ці там за нейкія паперкі, да, вось тое, што вы казалі, ці там будавацца нанова, вось. А дзяцел, ён цікава, я адразу калі пабачыла гэтую выяву, дзяцел глядзіць у неба, а ролікі быццам бы ідуць так вось прама, да, і ён глядзіць зусім не туды, куды ідуць гэтыя ногі, то бок як ісці, куды глядзець. А дзяцел з таго ж боку гэта такі сімвал, да, працавітасці, нейкай настойлівасці, так як нам трэба і паводзіць сябе ў эміграцыі, у прынцыпе. Вось, і так шмат накладваецца розных такіх вобразаў, сэнсу бачыце нават міні-фільмы такія. Клас, я вельмі рада. Мне падабаецца. Якая гісторыя сувязі гэтага верша з гэтым калажом? Ось вы глядзелі на калаж і неяк так медытавалі на яго і напісалі верш, вось менавіта як адбылася гэтая сувязь? Як наогул у кнізе гэта адбылося у вас? І вось асабліва пра гэты прыклад, які мы разглядаем сёння. Я ўжо не памятаю, як я дакладна пісала гэты верш. У мяне было 2 месяцы, дакладней так я сабе паставіла, і моя выдаўніца мне таксама паставіла 2-3 месяцы на тое, каб напісаць вершы да гэтай кнігі. Я займалася гэтым у Берліне, калі знаходзілася на стыпендыі ДАД для мастакоў, для розных мастакоў, пісьменнікаў, кінарэжысёраў з усяго свету, вось. І так я, напэўна, глядзела на гэты калаж, і думала, што тут ёсць. Але таксама, безумоўна, у гэтыя вершы пранікалі нейкія вобразы з маёй штодзённасці, з таго, пра што я думала. Напрыклад, тут ёсць, у гэтай кнізе ёсць верш пра час, у самым канцы, там ёсць чапля з гадзіннікам, і там, напрыклад, ёсць мой кровазварот. І ў гэты час я сканчала працу над сваёй іншай кнігай «Кровазварот», якая выйшла ў Янушкевіча ў траўні 25-го года. Вось. І таму вельмі часта нейкія вобразы, якія мяне суправаджалі ў дзень, напрыклад, або кожны дзень яны таксама сюды пранікалі. Вось, але тут, так, мне, напэўна, тут галоўнае гэта слова «канструктар». Мне вось спадабаўся гэты імігранцкі канструктар, і гэты дзяцел, як вы сказалі, Франкенштейн, вось ён таксама складзены з розных кавалкаў, як з канструктара. І, напэўна, гэта было
галоўным, але безумоўна таксама і мой таксама досвед імігранцкі, таму што тут я найперш, канешне, пішу з аднаго боку пра сябе, але з другога боку мне падаецца, што гэты досвед ён досыць універсальны для вельмі многіх людзей у розных краінах. І у Нямецчыне таксама, таму што вось, напрыклад, у мяне былі імпрэзы ў Польшчы, у мяне былі імпрэзы падчас фестываля «Прадмова» у Познані, і беларусы мне пыталіся, а вось што ты такога расказала немцаў пра досвед іміграцыі, пра досвед выгнання. Вось мы гаварылі пра гэта «экзыль», то, што па-нямецку называецца, па-англійску «экзайл», вось гэта выгнанне. І быццам бы гэта штосьці унікальнае. Насамрэч, напрыклад, для Нямецчыны гэта даволі така папулярная, скажем, нават тэма, таму што людзей з эмігранцкім мінулым вельмі шмат. Да прыкладу, у Берліне, напэўна, да 25%, і ў Гамбургу таксама людзей з эмігранцкім бэкграундам, людзі, якія або маюць сем'і, якія прыехалі, або самі аднекуль прыехалі, пасяліліся тут. Таксама, напрыклад, у Нямецчыне адзначаецца тыдзень экзылю штогод. Вельмі шмат імпрэзаў, дзе людзі з усяго свету расказваць пра свой досвед з Сірыі, з Афганістана, з Турцыі, з Ірана. Беларускі голас імігранцкі — это толькі адзін з гэтага хору галасоў, скажем так. Вось. І таму гэта тэма, вельмі шмат пра яе думаецца, але думаецца таму, што падчас Другой сусветнай вайны, напрыклад, немцы, шмат хто з нямецкіх мастакоў і мастачак і пісьменнікаў, пісьменніц пакінулі Нямецчыну таксама. То бок, ёсць і ў немцаў свой досвед. Генріх Гайне, напрыклад, знакаміты пісьменнік нямецкі, таксама пражыў вялікую частку свайго жыцця у Францыі, таксама ў выгнанні. То бок, ты не можаш не думаць пра экзыль таксама, калі, па-першае, ты сама у экзылі, а па-другое, калі наўкола гэта таксама такая тэма, пра якую гаворыцца. Мяне запрашаюць на імпрэзы, дзе галоўная тэма менавіта вось як вам жывецца, як гэта змяніла ваша пісьмо і бла-бла-бла-бла-бла. Вось. Калі пра сам працэс усё-такі вяртацца да пытання, вось так і было. Я глядзела на гэтыя выявы, я прымушала сябе таксама абстрагіравацца, неяк выйсці. І гэта як ілюстрацыі. Напэўна, мастакі так працуюць, ілюструючы нейкія кнігі, гледзячы і думаючы свае нейкія вобразы пры дапамозе іншага інструмента, пры дапамозе іншага віда мастацтва, перасэнсоўваюць тое, што бачаць, тое, што чытаюць. А цікава, мы размаўлялі з вамі пра вобразы, якія складаюць гэты калаж. Вы казалі, што вы вельмі любіце гэтага дзятла, а вось дзяцел тут для вас, што ён сімвалізуе, ці ёсць нейкія такія дадатковыя сэнсы менавіта ў выбары гэтай птушкі? Мне вельмі спадабалася выява проста. І ў яго было гэта крыло адно. Гэта насамрэч яго крыло гэтага дзятла. Такая дзюба ўверх задратая, такі характар, там ёсць нейкая цікаўнасць да свету. У гэтай дзюбе, у гэтым паглядзе дзяцел штосьці шукае, штосьці выглядвае, штосьці ў гэтым актыўнае і цікаўнае. Мне падаецца, што нечым падобны да мяне таксама. Таму што экзыль, з аднаго боку, безумоўна, на штосьці вельмі шмат што забірае, так? Як мы кажам, абмяжоўвае таксама. Гэта і мова, гэта і дакументы, гэта і вобраз жыцця і гэтак далей. Але з другога боку, безумоўна, гэта таксама магчымасць з аднаго боку штосьці змяніць, з другога боку гэта неабходнасць пастаянна расці і развівацца. Яшчэ адзін вобраз, які я выкарыстоўваю часам, калі расказваю пра досвед эміграцыі, выгнання, гэта вобраз дрэва, якому абразаюць галіны. Вось мы скардзімся, што ў Беларусі так часта робяць, там у міжсезонне абрубаюць галіны некаторым дрэвам, і яны такі стаяць без рук. Дык вось гэтае дрэва вымушана расці. Хоча яно таго ці не, яно мусіць адрасціць новыя галіны. І для мяне гэтым таксама блізкасць да ўласнага досведу, таму што хочаш ты ці не, ты ўсё роўна мусіш расці, ты мусіш вучыць новую мову, ты мусіш вучыць, як жыць у гэтым грамадстве. Зноў-такі, як у калажы, знаходзіць нейкае паразуменне з зусім іншай культурай, напрыклад.
Ну, вось гэты цікаўны дзяцел, напэўна, ягоная цікаўнасць мяне прыцягнула. То бок ён цікаўны да новага, ён гатовы да гэтых зменаў. Ён распраўляе крылы і ляціць туды, куды лічыць патрэбным. Хочацца медытаваць трошкі на гэты калаж і углядацца ў гэта зорнае неба, якое зусім не зорнае неба, да, і глядзець таксама. Так, гэта таксама, дарэчы, як бы табе падаецца, што іміграцыя там просто табою все, ну, калі ты гэтага хочаш, да, то бок, што перад табой все магчымасці, все зорнае неба шырокае над табою, насамрэч, это просто паперка. Да, гэта ілюзія. Хацела запытацца у вас у прадмове да кнігі. Вы кажаце, што сваімі калажамі любіце загадваць загадкі і задаваць пытанні. І якое пытанне ці якая загадка у вас да чытачоў у гэтым творы? Ну, вось мы з вамі сядзім і разгадваем гэту загадку. Што тут выяўлена? Чаму гэтыя шахматысты ў космосе? Ну, то бок, у прынцыпе, у гэтай загадцы ёсць таксама, я думаю, што кожны твор мастацтва мусіць загадваць гэту загадку. Там заўжды мусіць быць нейкае пытанне, на якой мы шукаем адказ. Можа быць, можам знайсці адказ, а можа быць, не можам. І чым даўжэй мы шукаем гэты адказ, чым даўжэй гэтая загадка і гэта пытанне нас хвалюе, значыць, тым лепшы гэты твор. Неважна, візуальны твор або гэта верш. Мусіць быць гэта здзіўленне і загадка. Вось як бы для мяне гэта важна. І думаю, што галоўнае пытанне, што гэта? Пра што гэта? То бок і гэта збольшага гэта калажы мае таксама, што гэта, пра што гэта. І як бы вершы гэта такая спроба даць, можа быць, нейкую падказку, але яна не абавязковая. Гэтыя вершы не абавязковыя для калажу. Яны тут могуць быць іншыя разгадкі, тут могуць быць іншыя падказкі. А ў выставе, якая у вас была ўлюбленне, вершы таксама былі побач з калажамі ці не? Не. Калажы віселі самастойна, там былі калажы як з гэтай кнігі, так і новыя калажы, якія або не ўвайшлі ў кнігу, або былі зробленыя пасля таго, як яна была ўжо створаная. І я, ведаеце, нават так думала ў працэсе чытання, ці ведаючы пра тое, што для вас тэксты, вершы, гэта як ілюстрацыі да калажаў, ці можна было б памяняць месцамі нейкія выявы, нейкія калажы. І вось я так уяўляла сабе і падумала, што гэта магло б заблытаць яшчэ больш так чытача, але ў гэтым таксама нешта такое ёсць. Вось якраз, мне здаецца, тое, што вы зараз сказалі, што гэтыя вершы быццам бы не абавязковыя, да? Яно неяк падмацоўвае гэтую ідэю, атрымліваецца быццам бы такая гульня, нават уяўляецца такі, ведаеце, як карткі з выявамі і карткі з тэкстамі. Вось супастаў чытач, што, да чаго. Цікавая ідэя. Можа быць, мне зрабіць новую кнігу таксама. Такім чынам, зрабіць карткі, вершы і калажы, і чым не. І тады, можа быць, так, і можа быць, тады таксама, калі мы бярэм нейкі верш, які, падаецца, не пасуе да гэтага калажу, але мы ўсё роўна яго. То бок гэта такі калаж у квадраце, скажам так. І зусім іншае таксама атрымліваецца значэнне, то бок не то, што значэнне, інтэрпрэтацыя можа быць іншая, безумоўна. Да. І атрымліваецца тады нейкі быццам калейдаскоп, так? У нас адны тыя ж там часткі, да? Але вось мы пераварочваем і да таго ж глядзім на свет, да? Праз яго, і вось яны збіраюцца ў новыя нейкія такія ўзоры. Дзякуй за цікавую ідэю. Трэба падумаць, можа быць. Ну, толькі што ў плане фінансаў гэта ўсё дорага, і хто гэта будзе выдаваць. Так. І таму як бы я вельмі ўдзячная маёй берлінскай выдавачцы, якая зрабіла гэтую кнігу, таму што, безумоўна, выдаваць штосьці мастацкае, выдаваць штосьці візуальнае, каляровае, гэта вельмі дорага. Я думаю, што беларускія выдаўцы збольшага не ўзяліся б за выданне гэтых калажаў. І класна, што Рэгеліндзе зрабіла гэта на дзвюх мовах. І вось я хацела сказаць пра гэта. І якраз тое, што вы кажаце пра нямецкі кантэкст, і тое, наколькі у нямецкаму кантэксту блізкая тэма экзілю, і тое, што любы чалавек, які жыве ў Нямецчыне, валодае нямецкай мовай, можа таксама прачытаць гэтыя тэксты, таксама, напэўна, гэта дадае, ну, не дадае універсальнасці, таму што ёсць ужо універсальнасць, так, у тэме і ў вашым падыходзе да яе, але гэта пашырае такое чытацкае кола,
людзей, якія вось могуць так пазнаёміцца з гэтай кнігай. Так, натуральна. Так, найперш, я думаю, што моя выдавачка выдавала гэтую кнігу найперш, безумоўна, для нямецкай публікі. А беларуская мова, яна думала пра яе, як... Ну, вось, калі Регелиндзес выступае таксама на імпрэзах, прысвечаных гэтай кнізе, яна расказвае, што гэта быў для яе такі жэст падтрымкі для беларускай мовы, для мовы такой не надта распаўсюджанай, скажам так. З аднаго боку. З другога боку, напрыклад, для Регелиндзес таксама гэта магчымасць... Ну, напрыклад, да таго, як яна выдала маю фотакнігу, все свае кнігі яна распаўсюджвала в асноўным у нямецкамоўных краінах. А маю фотакнігу пра Менск, напрыклад, у яе замаўлялі там у ЗША, то бок яна мусіла дасылаць гэта ў ЗША, ці ў нейкія там у Польшу, яшчэ кудысьці, то бок гэта па ўсім свеце. Фактычна яна рассылала гэтую кнігу, і для яе, думаю, што гэта таксама цікавы досвед у тым плане, што гэтыя кнігі выдадзеныя маленькім, досыць маленькім, яна там фактычна адна, берлінскім выдавецтвам трапляюць у бібліятэкі, прыватныя бібліятэкі людзей з усяго свету. Я думаю, што гэта таксама дае цікава. Безумоўна, гэта кніга таксама. Іх зашнаць вялікі шыхты. Напрыклад, яна мне сказала, што як толькі яна абвесціла пра выхад гэтай кнігі, то першая замова ў яе была з Беларусі, напрыклад. То бок яна дасылала гэтай кнігі таксама ў Беларусь. Гэта магчыма. І кніга даходзіла, я ведаю дакладна. Это вельмі важна, таксама цікава, тому што, да, я думаю, што ў Беларусі такая кніжка як бы з'явіцца ў крамах пакуль што не можа, але добра, што можна яе так даставіць таксама. І назва такая вось «Рэжу гісторыю сабой», яна адразу быццам бы так па сэрцу нечым. Ведаце, так нават трошкі балюча, да, становіцца вось ад гэтай назвы, і вельмі яна і інтрыгуе, так, і нейкі такі боль вось у ёй ёсць. Гэта моя інтэрпрэтацыя. Магчыма, у вас быў іншы пасыл. Ну так, але назва гэтай кнігі гэта першы радок з верша, які адкрывае гэту кнігу. Можа быць, я таксама прачытаю, калі можна, так? Канешне, з задавальненнем паслухаем. То бок, у якім кантэксце з'яўляецца гэты радок? Рэжу гісторыю сабой. На да і пасля. Спрабую ўціснуць у прагал сціплы скарб з досведу і ўяўлення. Але яна мацнейшая. Ужо навіс над галавой пагрозлівы цень вечка. І на выяве, на жаль, дарагія слухачы і слухачкі, вы не пабачыце, мы бачым партрэт жанчыны канца 30-х гадоў, скажем так. І гэты партрэт у нейкай ступені разразае іншая маладая жанчына. Я, дарэчы, магу сказаць, што гэта тая самая, што едзе на роліках. Вось адкуль растуць ногі. Вось адкуль, да, растуць адсюль. І гэтая жанчына, мы бачым у яе, яна ў такой белай кофтачцы, і там мы бачым 5 колаў, злучаных разам, якія кажуць нам пра Алімпіяду у Нямецчыне, і гэтая жанчына Лені Ріфеншталь. Вось. І таму, як бы, тут гэта Лені Ріфеншталь для мяне увасабляе такую гісторыю. Гісторыю, якая ў нейкай ступені паўтараецца, гісторыю страшную. Мы таксама з вамі цяпер сведкі таго, пра што будуць пісаць пакаленні пасля, я думаю. Вось. І гэтая рэжу гісторыю сабой. Ну, я разумею, што яно, можа быць, так успрымаецца вельмі балюча, таму што гэта рэзаць, але тут хутчэй я сама сябе ўспрымаю як нож, які спрабуе разрэзаць гэты час сваімі кнігамі, сваімі выказваннямі, сваімі творамі, можа быць, безумоўна, не толькі я, гэта все больш універсальна, я спадзяюся. Мы вельмі доўга думалі пра назву гэтай кнігі, разам з маёй выдаўніцай, разам з перакладчыцай Цінай Вюншман, разам з Альгердам. І у выніку гэтую назву, я ўжо не памятаю, ці была ў мяне такая ідэя, напэўна, таксама была, але гэтую назву прапанавала, ухвалілі і нейкай ступені як бы падтрымалі моцна перакладчыца і выдаўніца. І цяпер гэтая кніга вядомая пад такой назвай. Так, а так былі яшчэ варыянты. Я наогул не люблю прыдумляць назвы для сваіх кніг, гэта заўжды пакута.
Таму што трэба выбіраць нешта ці чаму? Так, таму што трэба выбіраць, таму што трэба... Гэта як бы напісаць яшчэ адзін твор. А я думаю, што я ўжо все напісала, вось, калі ласка, чытайце, навошта тут яшчэ штосьці пісаць. Трэба як бы прыдумаць штосьці такое, што абагуліла б все, патлумачыла б неяк наноў. Але вось калі радок звеша, то атрымліваецца таксама як прынцып калажу, так? Узяты радок і перамешчаны ў іншы кантэкст, не зусім іншы, але вось на вокладку, да, і ўспрымаецца таксама як асобны элемент. Так. І вокладка з двумя рукамі. Вы казалі, дарэчы, што нашы слухачы і слухачкі не пабачаць. Можна пабачыць, купіўшы кнігу. Таму што кніжку можна знайсці, набыць і замовіць у любую краіну свету. Так што... Можна. Яе можна так, набыць і замовіць у маёй выдавачкі онлайн, выдаўніцы Edition Fröhlich. Так што... Хацела з вами паглядзець яшчэ раз на гэты здымак, і мне вельмі падабаецца цікавы канцэпт Ролана Барта пра студыум і пунктум, калі мы глядзім на нейкі твор, так, студыум гэта нешта, што можам патлумачыць, разглядзець нешта такое рацыянальнае, так, а пунктум гэта тое нешта эмацыйнае, асабістае, вельмі такое нерацыянальнае, вось за што, калі мы глядзім на выяву, адразу чапляецца вока, і адразу з вока і ў сэрца, а не ў галаву. І вось калі вы зараз глядзіце на гэтую выяву, што трапляе ў вас вось так праз вока адразу ў сэрца? Што для вас такі пунктум гэтага калажу? Ну, вось, напэўна, гэтая мэтанакіраванасць і ўпэўненасць і цікаўнасць гэтага дзятла. То бок, вось гэта тое, што вось... Я так не разважала над гэтымі калажамі рацыянальна, скажем так. Калі я раблю іх, я не думаю абсалютна ні пра ніякую рацыянальнасць. Я, можа быць, і шукаю гэты пунктум, як вы кажаце, да? Адразу. То бок, я бяру элементы, прыкладаю іх разам, гляжу, як яны пасуюць, не пасуюць, і калі вось гэтае сыходзіцца в гэтым пунктуме, тады я лічу, так, атрымалася. Мне падаецца, што тут таксама атрымалася, і гэтая мэтанакіраванасць, з аднаго боку мы бачым гэту мэтанакіраванасць дзятла, ягоную дзюбу задратую ўверх, яго цікаўнасць. З другога боку мы бачым гэтую засяроджанасць шахматыстаў на сваёй дошцы, шахматыстаў у адкрытым космасе, фактычна, які падманлівы. З другога боку мы бачым гэтыя голыя ногі, жаночыя ногі на роліках, якія коцяцца. Мы бачым, што яны проста коцяцца. Яна не актыўная, гэтая дзяўчына, то бок яна не адштурхоўваецца ад асфальта, напрыклад, ад пакрыцця, а яна проста коціцца. І вось гэтыя тры элементы, ну яшчэ і чацвёрты гэта раскрытыя крылы, якія як бы з аднаго боку, можа быць, яны дапамагаюць узляцець, але з другога боку яны таксама затарможваюць рух. То бок мы таксама або з аднаго боку затарможваюць, але з другога боку, можа быць, не затарможваюць, а можа быць, яны дапамагаюць трымаць раўнавагу, таму што мы таксама раскрываем рукі, напрыклад, калі мы едзем на роліках. Я вучылася ездзіць на каньках і на роліках. Не умею, ну, я кепска раблю, але стаяць, я думаю, што умею, правда, даўно не спрабавала. І мы раскрываем рукі для раўнавагі сама. То бок гэта такі, з аднаго боку, пошук раўнавагі, з другого боку, можа быць, мы хочам паляцець. Так. Гэта вось, напэўна, той пунктам для вас. Атрымаецца, што чым больш мы размаўляем пра гэтую выяву, тым больш яшчэ дадаюцца, бачыце, раскрываюцца яшчэ гэтыя значит, добрая выява. слаі, сэнсы, так. Калі б трэба было папісаць гэтую выяву нейкім адным пахам, што б вы выбралі? Чым яна пахне для вас? Космосом. А чым пахне космос? У меня есть верш, дзе есть радок, там верш пра Паўла Целана. Космос пахне зямлёй, пахне мокрай зямлёй. Вось такой, видите, асенняя зямля. І ў нейкай ступені гэта таксама можа быць не столькі космосам, можа быць, а не нейкай глебай, вось такой вясенняй, беларускай, я не ведаю, у Берліне я такога не бачу. Напрыклад, у вёсцы вось сыходзіць снег, гэтая глеба, яна напоўненая вадой, яна такая рыхлая. У дзяцінстве мы з маёй сястрой, напрыклад, па вясне любілі у ботах гумовых стаць, мясіць гэтую зямлю, да таго
таго моманту, пакуль бот не захрасаў у зямлі, у глебе. І тады ты дастаеш нагу, стаіш на адной назе і крычыш маме, каб яна прыйшла, табе дапамагла выбрацца адтуль. То бок вось да такой ступені мокрая вось гэтая глеба. Можа быць, яно так пахне, мокрая глеба. Вось мне падабаецца. Тут бок, калі маё меркаванне, то тады так. Так, мне тэма цікава. І атрымаецца, яшчэ адзін вобраз дадаўся, да, да гэтага калажу, адзін візуальны вобраз. Так, вот можна было такі верш напісаць, напрыклад, пра тое, як я ў ботах стаю у мокрай зямлі. Будзем шукаць у наступнай кніжцы. Ці з'явіцца такі верш. Калі трэба было папісаць нейкім адным гукам гэтую выяву, якім гэта быў гук для вас? Можа быць, гэта быў гук дятла, але вось у гэтай сваёй перарывістасці. То бок не проста там 2 разы стукнуў, да? А вось як б'ецца сэрца, ну не б'ецца сэрца, вось гэты рытм дзятлавага стукання, скажем так, перарывісты. Так. А мне, ведаеце, вось на яго фоне яшчэ чуецца гэта такая пераключалка, калі гуляем у шахматы, да? Окей. Націскаем ці вось гук у такой цішыні і дзяцел у цішыні, і вось гэты гук гэтых шахматных фігурак, якія хоп, аб дошку. Ці хочаце вы дадаць яшчэ нешта ці пра гэтую выяву, ці пра верш, ці пра кнігу, ці наогул пра вашу творчую практыку? Нешта важнае ці дарагое вам, можа быць, нешта, што вы хацелі б, каб я вас спыталася да гэтай размовы, а я чамусьці не спыталася, ці вось нешта важнае, што вы хацелі б перадаць. Ну, можа быць, яшчэ адна важная тэма ў гэтай кнізе, гэта тэма мовы. То бок вось гэтае вывучэнне мовы таксама і камунікацыі ў краіне, дзе гавораць не на тваёй мове. А ведаеце, з гэтага вынікае ў мяне яшчэ адно пытанне тады. У вашых калажах вельмі мала элементаў з тэкстам, так? Таму што вось часам нават у калажах, напрыклад, сюррэалістаў, так, дадаістаў, можна знайсці калажы, якія, вось там, напрыклад, старонка кнігі, да, і там можна прачытаць нават некаторыя словы, так, ці сказы. І вашым калажам, на мой погляд, з таго, што я бачыла ў кнізе, гэта не ўласціва, гэта наўмысна так для вас, таму што тэксты і выявы, яны як бы побач, і гэта розныя медыумы. Ці цікава, чаму так атрымліваецца ў вашых калажах? Ну, направду, калі я толькі пачынала рабіць калаж, мне не хацелася ніякіх тэкстаў, мне хацелася проста працаваць з візуальнымі элементамі, скажем так. Але ў гэтай кнізе даволі шмат, я б сказала, все-таки некалькі ёсць. Вось я бачу як мінімум 4, дзе 5, можа быць, тут нават больш ёсць, дзе ёсць тэкст. Вікфемінель bin ich, так, в основном гэта нямецкамоўныя тэксты, і так ёсць, ось, не, тут даволі такі шмат, я б сказала, нечакана. Хаця, безумоўна, я не збіралася так ужо рабіць тэкст элементам калажа, але часам я гэта раблю. Так, у мяне ёсць таксама нейкія нарэзкі дзіўных выказванняў, якія я выкарыстоўваю. Напрыклад, я знайшла часопіс, часопіс прысвечаны футболу. Знайшла некалькі футбольных часопісаў на вуліцы, і вось там выказванні футбаліста бываюць вельмі забаўныя. Напрыклад, калі вы бяруць інтэрв'ю. Або, напрыклад, я была на выставе, мастацкай выставе сучаснага мастацтва тут у Берліне, і проста бясплатныя праспекты ляжаць, і таксама там інтэрв'ю з мастакамі і мастачкамі. Вось таксама можна адтуль выразаць нейкія іхнія дзіўныя выказванні, вырываць іх з кантэксту, абразаць некаторыя словы. І вось гэта я таксама выкарыстоўваю. Вось дзве крыніцы натхнення. Гэта футбалісты і сучасныя мастакі, мастачкі, прабачце. Можа, гэта таксама такі, кажется, рэванш. Я не надта добрая, да. Гэта вельмі смешна, таму што мне здаецца, што гэта вельмі універсальна для футбалістаў усіх краін, але гэта асобная тэма. Прабачце, нас разумныя футбалісты, якія чытаюць кніжкі і добра размаўляюць. Такія таксама павінны быць. Ведаеце, так, але з другога боку ёсць яшчэ такое, адзін з вершаў у гэтай кнізе пачынаецца так.
гэта таксама пытанні, на якія мушу даваць адказ. То бок часам гэта віна тых, хто задае пытанне, то бок яны задаюць табе дурныя пытанні, і ты мусіш на гэта неяк па-дурному адказваць. То бок, але безумоўна, у гэтым вершы я гавару крыху пра іншае, я гавару пра тое, таксама пра тое, што калі апынуўшыся за мяжой у выгнанні, мы з Альгердам даем вельмі шмат інтэрв'ю або ўдзельнічаем у дыскусіях, і вось нам задаюць гэта пытанне. Калі табе задаюць нейкія пытанні, гэтыя пытанні робяцца часткай таксама цябе. То бок ты пачынаеш думаць, шукаючы адказы на гэтае пытанне. І у нейкай ступені пытанні, якія табе задаюць, цябе фармуюць. Гэта вельмі цікавая думка, ведаеце, на што на мяне натхняе, на думку, якая была яшчэ з самага пачатку фатаграфіі і з якой сустракалася нават вось у нашыя часы. Тая думка, што калі цябе фатаграфуюць, быццам бы твая аўра, частка тваёй душы знікае, таму што яна перадаецца ў фатаграфію. Это вельмі такая паэтычная, цікавая, такая нейкая амаль што такая гатычная, можа быць, думка. І вось тое, што вы кажаце, это быццам бы, калі табе задаюць пытанне, то можа быць з нейкім пытаннем, і ты адкрываеш нешта ў сабе, а можа быць, нешта знікае, таму што цябе накіроўваюць у нейкую такую плынці, як бы фарматуюць, так? І быццам бы таксама частка тваёй душы, яна застаецца па-за гэтымі пытаннямі, да? І быццам бы такая трошки знікае. Але, можа быць, гэта я ўжо так занадта фантазірую. Ці занадта стараюся злучыць. Можа быць, так. Я абсолютно згодная з думкай пра тое, што, канешне, гэтае пытанне, яны таксама з аднаго боку штосьці адкрываюць цябе, з другога боку яны цябе накіроўваюць і фармуюць. Але гэта мы вяртаемся да таго, з чаго мы пачыналі, пра межы. Што гэта таксама свае межы як бы з аднаго боку пашыраеш, але таксама і абазначаеш. Можаш гэтыя межы неяк змяняць, то бок свае абрысы сваёй асобы, абрысы сваёй ідэнтычнасці, скажем так. Гэта пытанні таксама дапамагаюць неяк зрушыць, або наадварот, то бок яны ў нейкай ступені вельмі ўплываюць на тое, як ты сябе уяўляеш у гэтым свеце. Ці дзякуючы ім, ці насуперак ім? Я думаю, што і то, і другое без... Гэта як мы разважалі таксама, ці магчыма, як нам ствараць штосьці такім абмежаваным. Вось, то бок і дзякуючы насуперак. Гэта добрая думка для канца такой размовы. Дзякуй вам вялікі за такую цікавую размову. Дзякуй, Юлія, так, дзякуй вам за цікавую размову. Так. Дзякуй, што былі разам з намі. А якія візуальныя, гукавыя ці іншыя асацыяцыі выклікае гэты здымак у вас? Ды пра якія здымкі беларускіх фатографаў вам было б цікава даведацца больш? Пішыце ў каментарах на Ютубе і ў садсетках ФШ1. Будзем удзячныя рэпостам і да хуткай сустрэчы ў новым фатаграфічным падарожжы.